Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы гаворым пра спадчыну і ў тым ліку падсумоўваючы, чым жыла спадчына за апошні час. Сёння ў нас будуць навіны красавіка. Як ужо звычайна, падзяляю іх на 3 часткі. Архітэктурная, якая матэрыяльная, культурная і месцамі этнаграфічная, ды выхад чагосьці новага. А напрыканцы караценькія анонсы на май. Папярэдні эпізод выйшаў пазней за планы, то і навіны крыху смясціліся. Але ж гэта не прычына не ведаць пра красавіцкія падзеі. Пачынаць эпізод мы будзем з важнай абвесткі. Гэта датычна падтрымкі праекта. Новыя эпізоды выходзяць дзякуючы вашай падтрымцы. Таму заклікаю далучыцца да працы на карысць спадчыны і асветы. Падтрымайце праект Вандра, каб не загасла матывацыя ствараць контент. Спасылкі ёсць у апісанні да падкаста, а таксама на сайце праекта. Дзякуй. Ну а цяпер пераходзім да навінаў. Таму сядайце больш зручна і вандруем. Архітэктурная. Пачынаем навіны з абвестак пра продаж. Першая навіна ляціць з Пінска, дзе выставілі на продаж будынак, пабудаваны яшчэ да 1917 года і ўнесены ў спіс гісторыка-культурнай каштоўнасці. Стартавая цана продажа, гэта аукцыён, $130 000. Вядома, ў беларускіх рублях, але там эквівалент у далярах. Ад таго, што аб'ект з'яўляецца гісторыкай культурнай каштоўнасцю, то ўсе працы па яго аднаўленні мусяць праводзіцца па адпаведных правілах і ўзгадненнях. Таргі па гэтым будынку праходзілі ўжо 5 мая, і яны не скончыліся нічым. Удзельнікаў аукцыёна не было, нейкі звычайны сцэнарый, які мусіць фарміраваць пэўныя думкі, чаму так адбываецца, што з'яўляецца нейкі аб'ект спадчыны, ён выстаўляецца на продаж, і пакупнікоў няма. Штосьці з гэтым ёсць. У Гальшанах у гістарычным цэнтры прадаюць будынак міжваеннай архітэктуры. Пабудаваны ён быў у 1937 годзе, а апошнім часам у ім месцілася гальшанская амбулаторыя. Пачатковая цана таргоў крыху менш за $20 000. Не пінскія кошты, але тым не менш немалыя грошы. З улікам таго, што трэба яшчэ будзе ўкладаць у далейшыя працы. Кажу немалыя, бо яны ў мяне цяжка ўкладаюцца ў галаву у прывабны такі бізнес-план. А пра мецэнатаў, якія купляюць у Беларусі не з мэтамі далейшага прыбытку, то бок на карысць спадчыны, на карысць культуры. Я пра такіх людзей чую досыць рэдка. Я ўсё да чаго. На мою думку, патэнцыйна аукцыён не адбудзецца за адсутнасцю ахвотных. Але ж калі я памыляюся, то пра вынікі даведамся ўжо хутка, бо таргі пройдуць 15 мая. Дарэчы, ёсць прапанова мясцовым уладам купіць яго і зрабіць там мясцовы музей. Гальшанскі сельсавет, як вам такое? Колькі гэта прывабна выглядае? З Гродненскай вобласці едзем у Мінскую, ды трапляем у Несвіж. Там таксама прадаюць аб'ект міжваеннай архітэктуры. Будынак па вуліцы Саракомлі 21 быў пабудаваны ў 1935 годзе. Аб'ект знаходзіцца ў спісе гісторыка-культурных каштоўнасцей, таму яго набыццё будзе суправаджацца гульнёй па правілах у рамонтнай і аднаўленчых працах. Пачатковая цана амаль $120 000. Заяўкі яшчэ прымаюць да 21 мая, але чаканні мае адпаведныя. Хаця, шчыра кажучы, калі глядзець па мапе, то лакацыя ў дома клёвая. Гэта будынак адзін з 3, які ўтвараюць былы пасёлак Лясніц. Гэта так званая урадавая калонія, якая была пабудавана ў 25-27 годах. Сама калонія была пабудавана ў 25-27 годах, а пра гэты будынак напісана, што ён пабудаваны ў 35 годзе. Таму, загадзя, каб не было ніякіх недарэчнасцей, недаразуменняў, то я роблю гэтую такую заўвагу. Гаворыцца, што урадавая калонія, яна сама была пабудавана ў 25-27 годах. 2 будынкі першапачаткова выкарыстоўваліся як дом стараста і жылы дом на 2 сям'і. Дом старасты, так мовіць, спраектаваў архітэктар Ежы Бэйль. Дом прызначаўся толькі для пражывання кіраўніка павятовай адміністрацыі, працоўнае месца якога знаходзілася ў самім горадзе па вуліцы Саракомлі паблізу ратушы. У апісанні да падкаста пакіну спасылку на відэа амаль 15-гадовай даўніны, дзе паказаны у тым ліку старыя здымкі гэтай урадавай калоніі. Відэа старое, дакладна не пра стыль, але тым не менш. Паглядзіце, каб увогуле уяўляць, што гэта за калонія. Апошняю навінаю пра продаж спадчыны вяртаемся ў Брэсцкую вобласць, у Столінскі раён. У вёсцы Беражное прадаюць 2-павярховую цагляную сядзібу 19 стагоддзя. Сядзіба належала шляхетнаму роду Алешаў. Ёсць у сядзібы адна асаблівасць. Гэты будынак не з'яўляецца гісторыка-культурнай каштоўнасцю на думку дзяржавы. То бок ён не ў спісах афіцыйна. І гэта адразу з аднаго боку дае магчымасці, а з іншага боку нясе пэўныя пагрозы. Пагрозы ў тым, што будынак, сядзібу гэтую, можна перабудаваць так, як хочацца.
абшыць сайдынгам, штосьці надбудаваць, змяніць яе план. Хаця ёсць значная умова продажы захаваць арыгінальны архітэктурны фасад. Але ж не ведаю, як гэта пасля будзе рэгулявацца, калі фасад зменіцца. Вось, напрыклад, вы купілі будынак і змянілі фасад. Што зробяць? Тупа адбяруць будынак ці там закрыюць вочы. Ці ёсць яшчэ там адзін варыянт, гэта тое, што скасуюць дамову па арэндзе зямлі. Не ведаю, што гэтым будзе адбывацца, але тым не менш, ёсць вось такая акалічнасць, але пры гэтым ёсць усе магчымасці там рабіць усё, што заўгодна. А другі бок, станоўчы бок магчымасцей, у тым, што пры набыцці рэстаўрацыйныя працы могуць ісці без бюрократычнага трэння. Вядома, тут усё залежыць ад матывацыі і каштоўнасці пакупніка, але ж яго трэба яшчэ знайсці. Стартавая цана продажы прыблізна $5000. З усіх варыянтаў красавіка гэта выглядае як найбольш такі цікавы праз свае кошты і адсутнасць у спісе каштоўнасцей. Таргі пройдуць 29 мая. На пачатак мая, калі вось запісваецца гэты эпізод, ніводны ўдзельнік таргоў яшчэ не зарэгістраваны. А ў апісанні да падкаста пакіну спасылку на артыкул пра лёс сядзібу і яго былы парк. Калі нават і не плануеце набываць сядзібу, то абавязкова пачытайце, паглядзіце гэты артыкул, гэта цікава. У горадзе Гродна падчас будаўнічых прац былі адкапаны рэшткі муроў 12 стагоддзя. Далей раскоп працягнуўся і была выяўлена кладка з плінфы, гэта такі будаўнічы матэрыял, і ніжняя частка пілястра будынка. Даследчыкі вызначылі, што знойдзеная частка гэта паўднёвы фасад храма. Ано пытанне застаецца, якой царквы гэта часткі. У 2018 годзе ўжо знаходзіліся рэшткі, як тады вызначалася, Васкрасенскай царквы. Таму тут варыянты зараз два. Ці гэта рэшткі той самай царквы, ці гэта нешта новае. Да першага варыянта схіляецца дырэктар гісторыка-археалагічнага музея Юры Кітурка. Бог яго ведае, ці дадуць адказ на гэтае пытанне, што гэта былі за падмуркі, бо той раскоп закапалі з мэтаю захаваць гістарычную муроўку. Мяркую, што для даследаванняў быў узяты адпаведны матэрыял для даследаванняў, калі гэта ўвогуле было магчыма і калі гэта дае нейкія магчымасці для даследавання. Плюс закапаная муроўка не спыняе працэс ідэнтыфікацыі царквы. Таму патэнцыйна даследчыкі маюць гэту інфармацыю, а далейшыя працы могуць ужо ісці па-за зямлёю. Пра археалагічныя знаходкі варта яшчэ ўзгадаць Нароўлю. Там працягваюцца рэстаўрацыйныя працы ў палацы Горватаў. І ў красавіку навіны адтуль паведамляе Пётр Кузнецоў. Падчас выкарчоўвання дрэў была знойдзена буркаванка вакол палаца. Падобна на тое, што гэтая буркаванка служыла адмосткам для палаца. То бок была выкладзена, каб абараніць палац ад ападкаў і вільгаці. З адной часткі палацу буркаванка была заліта бетонам, а з іншай была засыпана зямлёю. Ад гэтай знаходкі вышыня палаца стала на 20 см вышэй. І, канешне, гэта дадае свае гістарычнай адметнасці палацу. Сапраўды добрыя навіны, і чакаем на новыя знаходкі з Нароўлі. Фонд Магдалены Радзівіл і ініцыятыва Мальдыс зрабіла камень-пастамент і шыльду для помніка Касцюшкі ў Залатурні. Як паведамляе ініцыятыва, праект ініцыяваў кіраўнік фонда Алесь Сапега, і працы распачаліся яшчэ ў 2024 годзе. Камень везлі з Беларусі, падтрымку аказалі яшчэ палякі ў Белападлясцы, а фінансава падтрымалі гэта 3 чалавекі. Хтосьці крытыкаваў, няўжо няма каменя ў Швейцарыі. Калі рацыянальна глядзець на пытанне, то так, слушна. Але ж калі эмацыйна, то камень з тэрыторыі Беларусі гэта прыгожая гісторыя і эмацыйная сувязь. Касцюшка нарадзіўся на тэрыторыі Беларусі, і менавіта таму была прароблена праца, каб яго помнік стаяў на камні з Беларусі. Сам помнік быў пастаўлены ў 2017 годзе за сродкі беларускага аб'яднання ў Швейцарыі і сям'і Сапега ў прыватнасці. Карцей, усё добра і топава, аднак без аленя абысціся. Столькі людзей задзейнічана было, аднак усё адно зрабілі памылкі. Глядзіце, на шыльдзе напісана Швайцарыя праз літару А. У беларускай мове краіна пішецца праз літару Е. Тут зараз уздумаюцца прыхільнікі Тарашкевіцы, маўляў, правільна будзе праз А. Добра. Калі ж вырашылі пісаць на Тарашкевіцы, то тады і Касцюшка трэба пісаць з мяккім знакам, так ці не? Атрымалася некая гаўняная такая мешанка, дзе спалучэнне ёсць розных варыянтаў напісання беларускай мовы. Карцей, рабіце па-беларуску. Калі ёсць прынцыповая схільнасць да Тарашкевіцы, то тады ўжо варта трымацца прынцыповасці.
Але ж калі казаць пра навіну, то зразумела, навіна добрая. Пераходзім да другога блоку. Тут варта пачаць з навіны, карні якой яшчэ былі ў сакавіку. Выстава Шагала. У мастацкім музеі адкрылася выстава карціны Марка Шагала «Прагулка». Сама карціна захоўваецца ў Рускім музеі ў Санкт-Петербурзе яшчэ з 1920 года. Агулам навіна добрая. Бачу шмат здымкаў, як людзі прыязджаюць, прыходзяць у мастацкі, каб пафоткаць карціну. Але ж мяне засмучвае той факт, што ўсё абмяжоўваецца адной карцінай. І гэта інфанагода здараецца ад адной карціны. Дрэннага ў самой інфанагодзе, зразумела, нічога няма. Але ж для мяне гэта добра ілюструе стан культурнага жыцця на сённяшні момант. У мастацкі музей не прыязджаюць творы Шагала, сабраныя з розных калекцый, у тым ліку прыватных. Мастацкі музей не дэкларуе супрацу з іншым музеем як вынік такая сумесная выстава твораў Шагала. Наўпрост дастаткова адной карціны для буйнай установы як нацыянальны мастацкі музей. Добра, што хаця так. Выстава адкрылася 8 сакавіка, і карціну будуць паказваць да 6 ліпеня. Добрая нагода адведаць мастацкі, ды асвяжыць у памяці, што ёсць яшчэ ў экспазіцыі. Таму шчыра раю схадзіць, нават калі там выстаўляюць проста адну карціну. У Пінску прайшоў краязнаўчы форум. Вы калі чуеце гэтую навіну, якая у вас выява перад вачыма? А што вы увогуле чулі пра краязнаўчы форум? Я дык цалкам нічога. А мне ж стала надта цікава, тым больш, што удзельнікі форума ахвотна дзеліцца фотаздымкамі адтуль. Карацей, пачаў шукаць інфармацыю, але ж усё абстрактна і размыта. Напрыклад, так пра форум распавялі на тэлебачанні па канале «Беларусь-4 Брест». 2 насыщенных дня от презентации лучших наработок в деле гражданско-патриотического воспитания детей до экскурсий по музеям и городу, где уважением к собственной истории пропитан воздух. Краеведческий форум вновь объединил неравнодушных педагогов, чей энтузиазм помогает формировать у подрастающего поколения сначала интерес, а потом любовь и желание познать свою историю и культуру. Што цікава, у сюжэце былі зроблены 2 акцэнты як прыклад краязнаўчай працы. Гэта духоўнае выхаванне ў гімназіі нумар 2 горада Пінска, дзе быў заснаваны праваслаўны лагер. І гэта досвед Мохраўскай школы Івановскага раёна, якія прыклалі руку да стварэння партызанскай стаянкі. Вядома, гэта вялікая айчынная вайна, так мовіць. Гэта 2 кіты, на якіх базуецца краязнаўства. Прытым, гэтыя кіты ўсё мацней трымаюцца ў якасці асновы, і гэта непакоіць. Рэлігія, дакладней праваслаўе, і вайна. Вось 2 киты, на якіх все будуецца. А гэтак падсумавалі форум на тэлевізійным канале «Пинск». Педагоги в рамках краеведческой деятельности делают упор на духовно-нравственное развитие и патриотическое воспитание. На форуме коллеги вырабатывают новые направления деятельности в системе обучения краеведению, сочетая теорию и практику. Также в программе разнообразные экскурсии гости увидят знаковые достопримечательности Пінщины. Сама ідэя чагосьці краязнаўчага мне блізка. Таму інтарэс у мяне пэўны ёсць, і вырашыў, што пра форум трэба зрабіць асобны эпізод падкаста. Карацей, напісаў людзям, якія там прымалі ўдзел. Не толькі прымалі ўдзел, а справаздачыліся фотаздымкамі. Вядома, яны задаволены тым, што ім там удзельнічалі. Яны прачыталі, ды не адказваюць. І варыянта 2. Альбо няма чаго казаць, альбо ўсё важна і сакрэтна. Але ж, зразумела, 2 варыянты не мінаюць факт культуры камунікацыі. Але добра. Такім чынам, можна казаць, што краязнаўчы форум прайшоў. Форум быў для працаўнікоў адукацыі. То бок, меркавана там настаўнікі ці выкладчыкі зачытвалі даклады, як прасоўваецца краязнаўства ў школе, каледжы, універсітэце. Разумеючы стан адукацыйных устаноў і той наратыў, які паўсюль пхаецца, то можна знайсці адказ, чаму людзі не хочуць сваімі словамі штосьці казаць пра форум. Карацей, тэма форума не раскрыта словамі яе удзельнікаў. Эфектыўнасць невядомая, а карысць пад сумневам. І бачу тут пагрозы. Таму заклікаю вас прыходзіць уласна да лакальнага краязнаўства здаровага чалавека. Узяць сваю вёску ці горад, падаследаваць яе, сабраць усё ў структуру і гэта асобным праектам выкаціць у паблік. Ды будзе ўсім нам добра ад такіх крокаў. Фестывальная культура ў гэтым годзе ўсё бядней і бядней.
ўсё часцей можна пабачыць навіны, што адмяняюць фестывалі. І тут гаворка не толькі пра нейкія лакальныя фестывалі культуры, але агулам там пра музычныя і так далей. Дык вось, у красавіку спачатку скасавалі фестываль «Праслаўскія зарніцы». Аднак пасля загадчыца сектарам культуры райвыканкама Людміла Новікова паведаміла, што ранейшае рашэнне адменена у сувязі са зменай нарматыўных прававых актаў і умоў правядзення фестываля. Што канкрэтна зменіцца, спадарня Новікова не патлумачыла, але ёсць верагоднасць, што змены закрануць міжнародны статус фестываля. Так, фестываль меў статус міжнароднага, і ён праводзіўся, сам фестываль, з 1967 года. А наколькі ж фестываль быў міжнародным? Як пішуць СМІ, раней удзел прымалі калектывы з Расіі, Украіны, Літвы, Латвіі, Эстоніі, Польшчы. Карцей, усе суседзі плюс Эстонія. Але ж паглядзім геаграфію мінулага года. У 2025 годзе ў фестывалі ўдзельнічалі калектывы з Расіі, Казахстана, Кітая і 2 калектывы з Латвіі. Фактычна, міжнародны фестываль стаў усходне-арыентаваным. У гэтым можа хавацца першапачатковае рашэнне па гэтым годзе і вяртанне яго пасля. Кітаю, Казахстану ехаць далёка другі раз, асабліва калі прымаючы бок не пакрывае выдаткі, напрыклад. Латвія магла не паехаць там са сваіх прычын. Атрымліваюцца браслаўскія зарніцы для калектыву Беларусі і Расіі. Добра, што гісторыя фестываля працягваецца. Лакальны фестываль – гэта пра праяўленне лакальнай супольнасці. Хто спяе, хто прысмакі прадасць свае, а хто гарбаты наліе. Не было фестывалю, не было б нагоды на гэты дзень. Таму тое, што фестываль усё ж адбудзецца, гэта насамрэч добрая навіна, нягледзячы на тое, што змяняецца яго статус і ён не будзе, напрыклад, міжнародным. У Мінску ў красавіку прайшоў круглы стол краін СНД па пытаннях культурнай спадчыны. Тэма сустрэчы гучала так: захаванне і папулярызацыя культурнай спадчыны на прасторы СНД. А прынялі ўдзел у круглым стале Азербайджан, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Расія, Таджыкістан, Узбекістан і выканаўчы камітэт СНД. Якая важнасць гэтай навіны? Я па шчырасці сам не ведаю. Прайшоў. Ці ёсць у гэтым нешта станоўчае? Не ведаю. Хваля ў турыстаў хапае з усходу. Ці бачыцца ў гэтым некая надзея для развіцця лакальнага? Пакуль не бачу. У першую чаргу праца мусіць быць накіравана на развіццё уласнай супольнасці і яе падтрымкі. Але ці ёсць у гэтым нешта дрэннае? Бадай, што не. Пэўныя пагрозы ёсць, бо могуць дадумацца, напрыклад, праводзіць сумесныя мерапрыемствы, выставы з Расіі па ваенных пытаннях. Напрыклад, на лінію Сталіна прыцягнуць тэхніку з Украіны. А ў музеі якім-небудзь Брагіне будзе часовая выстава, прысвечана 5-й гадавіне вайны. Але такія ідэі лёгка зладзяцца і без круглага стола. Аднак, вядома, супраца можа быць і цікавай ды карыснай. Напрыклад, зладзіць выставу традыцыйных строяў краін Сярэдняй Азіі. А чым бы так? Таму быў круглы стол, зафіксуем гэтую навіну, каб мець на ўвазе ды для развіцця крытычнага мыслення. І будзе нейкі варушняк, тады ўзгадаем у галаве, што тут можа быць нейкая сувязь, і гэта следства гэтай сустрэчы. Красавік месяц на музейным поле адзначыўся суцэльным патрыятызмам. У нас нейкія навіны пашлі адна за адной такія. Спачатку 2 сакавіка. Вядомае свята Беларусі і Расіі. Пасля дзень вызвалення вязняў канцлагераў. А далей надыходзячае 9 мая. Яшчэ паміж 2 і 3 была гадавіна выбуху на Чарнобыльскай АЭС. Як не паглядзіш навіны па кожным музеі, што яны рабілі, што ў них там адбывалася, якія сустрэчы там праходзілі, то паўсюль віруе патрыятызм. Больш за ўсіх адзначыўся Гомельскі абласны музей ваеннай славы, які падпісаў дамову о супрацоўніцтве з Нацыянальным цэнтрам гістарычнай памяці Расіі. Усё адбылося ў межах форума Travel Hub Содружества, які праходзіў у Мінску з 7 па 9 красавіка. Вось што зазначаецца ў навіне. В ходе выступления Артур Корчевский презентовал туристический потенциал региона, сделав акцент на формирование турпродуктов с глубоким идеологическим содержанием. Представлены военные исторические проекты, готовые к интеграции в межгосударственные программы СНГ. Предложена концепция объединения объектов героического наследия Гомельщины в единую смысловую и логистическую сеть. Ізноўку, тыя ж самыя кіты, на якіх базуецца зараз усё, турызм, краязнаўства, спадчына. Баюся уявіць, які досвед дасць Гомельскому музею
Нацыянальны цэнтр гістарычнай памяці Расіі па тэме ваенна-гістарычных праектаў з глыбокім ідэалагічным зместам. Карацей, сачыце за рукамі, каб не стаць часткаю гэтага зместа. Аднак не ўсё так дрэнна з музеямі. У Мінску у мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага адкрылася выстава пад названню «Фальварка страчанага памяць». Як паведамляе музей гісторыі горада Мінска, выставачны праект арганізаваны сумесна з беларускім дзяржаўным музеем народнай архітэктуры і побыту і знаёміць з фотоархівам уладальнікаў фальварка Камкі і Янаўшчына ў Лебельскім павеце Віцебскай губерніі ў 1911-1913 гадах. У аб'ектыве фотографа сядзібны дом з мезанінам, гаспадары, што бавяць вольны час на прыродзе ці за святочным сталом. Гаспадар фальваркаў Фёдор Фаміч Крыцкі нарадзіўся ў вёсцы Вішкавічы Смалянецкай воласці Лебельскага павета. У канцы 19 стагоддзя Крыцкі арандуе фальварак Камкі, які належаў дваранам студзінскім. А ў пачатку 20 стагоддзя, пасля атрымання дазволу ад губернскага праўлення, набывае яго ва ўласнасць разам з застенкам Янаўшчына. Я ж, вядома, там не быў. Я кажу пра мастацкую галерэю Савіцкага і на гэтай выставе. Але мне супер падабаецца ідэя самой выставы. У нейкім эпізодзе раней я значаў важнасць расповеду і даследавання сярэдніх класаў. Па тыпу, ты не шляхціш з пазнавальным прозвішчам і лёсам, але тваё жыццё мела нейкія асаблівасці і адрознівалася ад нашага разумення сялянскага жыцця. То бок былі нейкія асаблівасці, была пэўная адукацыя, штосьці былі нейкія падарожжы, вандроўкі і ўвогуле жыццё было больш разнастайным, чым выключна сельская гаспадарка. Здымкі, якія прадстаўлены на выставе, збольшага былі зроблены зяцем Фёдора Крыцкага. Сядзібныя будынкі да сённяшняга дня не захаваліся, але ж захавалася візуальная спадчына. Абавязкова схадзіце на выставу, тым больш, што квіток каштуе менш за кубак кавы. Лічу, што прайс мусіць быць вышэй. Выстава працягнецца да канца лета. Полацкі музей падзяліўся папаўненнем сваіх збораў, зрабіў ён гэта на сваёй старонцы музея. Дагэтуль не разумею, як называць лепш старонка музея ці сайт, бо музеі маюць адпаведны субдамены і базавы канструктар структуры. Таму амаль усе старонкі музеяў вельмі падобны адзін да аднаго. Але вось, полацкі музей, ён адрозніваецца. Вяртаемся да Полацка. Мінуў першы квартал года і музей апублікаваў пералік таго, што з'явілася ў яго фондах. Насамрэч, клёвая ідэя для разумення таго, як развіваецца музей і што ў ім новага з'яўляецца. І ў такой справе, па шчырасці, другасным ужо будзе тое, што там з'яўляецца. А вось першасная гэтая празрыстасць, паказаць, што у нас нешта з'яўляецца, мы працуем. Што ж папоўніла зборы музея? Ёсць рэчы, звязаныя з Полацкам, напрыклад, старыя фотаздымкі. Ёсць нешта дзіўнае на кшталту выдання Якуба Коласа на беларускай і кітайскай мовах. І троху ёсць яшчэ нумізматыкі 20 стагоддзя і рэчаў, звязаных з Віцебскай губерніяй. Агулам, Полацкі музей рэгулярна публікуе свае навінкі. На іх сайце можна паглядзець паступленне як мінімум за апошнія 4 гады. Там тое, што я бачу, гэта з 23 года, там як мінімум ёсць такое. Ды і не толькі пра папаўненне фондаў. Матэрыялы там сапраўды хапае розных, і гэта цешыць. Матэрыялы такія краязнаўчыя, месцамі нейкія пустыя, але іх хапае. І калі вы ўвогуле даследуеце гэты куточак, то шчыра раю паглядзець, магчыма, для вас нешта адкрыецца новае. Спасылку пакіну ў апісанні. А калі вы слухаеце падкаст і маеце дачыненне да некага музея, там працуеце ці кіруеце там музеем, звярніце, калі ласка, увагу на гэтую практыку. Такая празрыстасць дадае музею прывабнасці. Лепш скіраваць свой рэсурс туды, чым чарговае напісанне справаздачы, што музей наведалі дзеці са школы. Яшчэ адна музейная навіна. У музеі гісторыі гарадніцы, гэта ў горадзе Гродна, па вуліцы Ажэшкі 37, з 21 красавіка пачынае працу часовая экспазіцыя «Народны касцюм па-нямоне. Незабыўныя традыцыі». Усё гэта з фондаў музея. У экспазіцыі будуць прадстаўлены комплексы традыцыйнага жаночага і мужчынскага адзення беларускага сялянства канца 19-го, пачатка 20-го стагоддзя, якія выкарыстоўваліся ў штодзённым і святочным ужытку. Да якога часу выстава будзе праходзіць, не пазначаецца, але калі будзеце Гродна, у тым жа маі ці ў чэрвені, абавязкова завітайце, каб паглядзець на ўласныя вочы, у чым хадзілі жыхары і жыхаркі па-нямоне.
Ну і трэці блок у нас гэта выхад новага. Першая навіна леціць да нас з Гродна. Пісьменніца і фатограф Святлана Несцярэнка выдала кнігу пра гродзенскія могліцы, а дакладней пра каталіцкую яе частку. Выданне пра праваслаўную частку выходзіла 2 гады таму. Як паведамляе Гродна Лайф, у новую кнігу ўвайшлі гісторыі пра пахаванні ад часу закладу могліц і па 39 год. Каб збіраць інфармацыю пра пахаванні, аўтар вывучала гродзенскі гарадскі архіў. Падрыхтоўка кніг заняла амаль год. Выданне складаецца з 3 частак: пра помнікі, металічныя элементы, фотаздымкі і эпітафіі. Таксама ў кнігі прадстаўлены спіс пахаваных людзей. Прэзентацыя кнігі адбылася 15 сакавіка ў капліцы гродзенскіх могліцаў. На той момант палову наклада ўжо раскупілі. Але калі ёсць інтарэс, то варта напісаць Святлане. Магчыма, яшчэ застаўся асобнічак для вас. Спасылку на старонку Святланы Несцярэнка пакіну ў апісанні. У красавіку з'явілася навіна, што плануецца выхад кнігі пра габрэяў Полацка. Быццам і кніга не выйшла, але ж навіна ёсць, і пра яе варта ведаць. Над кнігаю працуе габрэйскі культурны цэнтр Мішпоха. Анансавана, што ў кнізе будуць наступныя прадметы: гістарычныя падзеі гісторыі Полацка з удзелам габрэяў, вядомыя габрэйскія сем'і горада, сінагогі Полацка і вядомыя рабіны, габрэйская адукацыя, палітычныя сітуацыі і рэвалюцыйны сіянісцкі рух у пачатку 20 стагоддзя, Халакост, удзел габрэяў у Другой сусветнай вайне і жыццё габрэйскай абшчыны горада ў 20-21 стагоддзях. Заклікаюць да прыняцця ўдзелу ў стварэнні гэтай кнігі як інфармацыйна, так і фінансава. Па шчырасці не ведаю рэпутацыйны складнік усіх асоб, спрычыненых да справы, але сам заклік падтрымліваю. Гэта дакладна ўзбагаціць разуменне горада. Якія планы па часе выхаду кнігі, не паведамляецца. Далее да нас ідуць навіны з падкастаў. У падкасці Цімога Акудовіча «Магістр асвіта налева пашыта» у красавіку выйшлі 3 эпізоды. Першы эпізод пра каранацыю Міндоўга. Другі эпізод для падтрымліваючых праект пра навіны і пахаванне Вітаўта. І трэці эпізод пра з'яўленне і знікненне шляхты. Дарэчы, як піша Цімог пра трэці эпізод, гэта павярхоўны агляд тэмы, таму не трэба завышаць чаканні, як што. Папярэджваю вас. Эпізоды дагэтуль выходзяць на Патрыёне. Вельмі цікава, якія там лічбы праслухоўвання, якая іх дынаміка і наколькі гэта матывуе аўтара. Інтарэс досыць лагічны у не надта шырокай папулярнасці пляцоўкі, каб слухаць. Ёсць YouTube, ёсць Spotify, ёсць Apple падкасты і Яндекс.Музыка. Там і музыка, там і падкасты, але ж Цімог дагэтуль абірае Патрыён і не спыняецца. Але ж все адно, паслухайце эпізоды, нават калі для вас гэта незручна. Гэта дакладна пашырыць ваш далягляд і дасць вам крышку яшчэ разумення гісторыі нашай краіны. У падкаста «Так склалася гістарычна» у красавіку выйшлі 2 эпізоды. Першы эпізод пра этнагенез беларусаў з гісторыкам Анатоліем Астапенко, а другі эпізод пра казкі старажытнага Егіпта з Аллаю Спартак. Ужо раней Ганна Дзягель выпускала эпізод пра Егіпет і зноўку з Аллаю Спартак. Тады размова была пра абеліскі. Шукайце «Так склалася гістарычна» на ўсіх пляцоўках і слухайце беларускія падкасты. Ну і напрыканцы даю яшчэ вам 2 анонсы на май. Дарэчы, адзін з анонсаў, ён супер кароткатэрміновы, але дойдзем да яго. Першы датычны ночы музею. Яна пройдзе 16-17 мая. Спасылку на праграмы пакіну ў апісанні. Калі паглядзець па сайце, то праграм не шмат, і гэта сумны стан музейнай справы. Напрыклад, фільтр Брэская вобласць паказвае яно 2 музеі-удзельніка. Музей у Кобрыне і музей у Бярозе. Брэскі абласны краязнаўчы музей маўчыць і музей у Пінску таксама маўчыць. Ну, але ж вядома, музей яшчэ ж больш у Брэскай вобласці. Яны таксама маўчаць. Не аналізаваў па змесце, таму без асабістых нейкіх парадаў. Адзінае, што магу толькі параіць, не патрапце ў ваенна-патрыятычную пастку, якіх было вельмі шмат у мінулым годзе на ноч музею. І другая навіна, другі анонс пра Наваградчыну. У нядзелю, 10 мая, а эпізод планую выйсці якраз у нядзелю зранку, адбудзецца лекцыя гісторыка Андрэя Мацука. Гаворка будзе пра наваградскую шляхту ў часы бескараляўя 1733-35 гадоў. Лекцыя адкрытая, далучыцца можна ў зуме, ано загадзя зарэгіструйцеся.
Разумею, што анонс гэтай навіны яна досыць такая тэрміновая і не так шмат часу, каб яе ўспрымаць, але калі вы гэта слухаеце і яшчэ лекцыя не пачалася, то шчыра раю. Гэта такі асобны эпізод падкаста, ано вось толькі ў зуме. Спасылку на гэтую сустрэчу я пакіну ў апісанні. Такія навіны прынёс красавік для беларускай спадчыны. Як можна заўважыць, штомесяц выходзіць нешта новае. Што пачытаць і паслухаць. Кожны месяц нешта выстаўляецца на продаж. Выстаўляецца, але беспаспяхова. А культурна-этнаграфічнае яно ўвогуле капец якое разнастайнае. Вось у гэтым месяцы мы сумна глядзелі на музейную справу з аднаго боку, а з іншага боку ёсць нейкія новыя выставы, якія радуюць. Да чаго заклікаю? Не сядзець на месцы і нешта рабіць на карысць спадчыны, тым самым ствараючы інфанагоды. Дзякуй, што правялі гэты час падкастам. І дзякуй усім тым, хто падтрымлівае праект. Падтрымка сапраўды важна, каштоўная і дае мне матывацыю працаваць. Будзем развітвацца, таму даследуйце спадчыну, распавядайце пра яе іншым, ну і, канешне, вандруем!